Дякую. Доброго дня. Заступник пані Світлани Сікорської. Будь ласка, ранок. Вітаю ще раз, Рана Качорка, дуже приємно. Дуже приємно. Я вельмі вдячна за гэты візит. Гэта вельмі натхняе беларусаў. Мы ўжо сустракаліся з міністрам, там, канешне, гэта запрашэнне, бо я кажу, што зараз Украіна адчувае сябе вельмі моцна. Узімку цяжкія часы быў пункт нязломнасці, беларусы падтрымалі украінцаў. Таксама там людзі павінны з'язджаць, бо няма ў іх дакументаў. І нашы валанцёры, дыяспоры па ўсім свеце. Вось гэта пытанне было б вырашана, больш і больш беларусаў змаглі прыязджаць в Украіну. Можа пачацца эскалацыя, мы гэта таксама бачым. Наша ёсць арганізацыі, якія... У нас ёсць сістэма верыфікацыі людзей, тут мы маглі бы дапамагчы, каб вось гэтыя рызыкі. Ёсць інфармацыя, дзякую вялікі за сам вам дапамагчы. Самі знаходзіцеся ў цяжкім стане без дзяржавы, але ж і зброі, але ж самавысокамі людзей, конечно, трэба спецыяльнай адказнасці. У нас ёсць Павел Латушка, які працуе шмат па гэтым. Гэта нашы валанцёры, якія ваююць і якім цяжка. Ёсць сістэма верыфікацыі людзей, тут мы маглі бы дапамагчы, каб вось гэта... Дякую. Доброго дня. Заступник пані Світлани Сікорської. Будь ласка, ранок. Вітаю ще раз, Рана Качорка, дуже приємно. Дуже приємно. Я вельмі вдячна за гэты візит. Гэта вельмі натхняе беларусаў. Мы ўжо сустракаліся з міністрам, там, канешне, гэта запрашэнне, бо я кажу, што зараз Украіна адчувае сябе вельмі моцна. Узімку цяжкія часы быў пункт нязломнасці, беларусы падтрымалі украінцаў. Таксама там людзі павінны з'язджаць, бо няма ў іх дакументаў. І нашы валанцёры, дыяспоры па ўсім свеце. Вось гэта пытанне было б вырашана, больш і больш беларусаў змаглі прыязджаць в Украіну. Можа пачацца эскалацыя, мы гэта таксама бачым. Наша ёсць арганізацыі, якія... У нас ёсць сістэма верыфікацыі людзей, тут мы маглі бы дапамагчы, каб вось гэтыя рызыкі... Ёсць інфармацыя, дзякую вялікі за сам вам дапамагчы. Самі знаходзіцеся ў цяжкім стане без дзяржавы, але ж і зброі, але ж самавысокамі людзей, конечно, трэба спецыяльнай адказнасці. У нас ёсць Павел Латушка, які працуе шмат па гэтым. Гэта нашы валанцёры, якія ваююць і якім цяжка. Ёсць сістэма верыфікацыі людзей, тут мы маглі бы дапамагчы, каб вось гэтыя рызыкі... If you like this video, then like, share and subscribe to Mirror Now.